Всех вітаю, меня зовут Ваня, это Аня, и мы сегодня в городе, Анька, в каком городе? Нагасаки. Нагасаки. Нагасаки знаходится на третьем по памеры острове Японии, Кюшю. 2 года тому мы планировали долгую поездку, 5 префектур, 2000 километров на машине. Але дожди, паводка, и у апошний день мы все адмянили. І нарешті ми тут. Нагасакі – гэта партовы горад, які знаходіцца на захадзе краіны, а таму гэта першы горад, куды прыплылі еўрапейцы, а конкретно голландцы и португальцы. Голландцы больше гандлявалі, португальцы распаўсюджвалі хрысціянства. Таму на гісторыю і культуру горада яны даволі моцна паўплывалі. Але самы трагічны след у гісторыі пакінулі, вядома, амерыканцы. У Нагасакі, як і ў Хірасіме, ёсць свой парк міра. Дарэчы, у мяне на канале ўжо ёсць відэа пра Хірасіму, так што вы можете паглядзець і параўнаць гэтыя два гарады. Дык вось, вон тую статую стварыў мясцовы майстар. Правая рука нагадвае пагрозе ядзернай зброі, а левая сімвалізуе вечны мір. Правая нага статуі сімвалізуе медытацыю, адсылка да будызму, а левая азначае заклік устаць і абараніць мір. Скульптур тут у парку шмат, яны ўжо іншыя не такія вялікія, як гэта, але яны дараваныя іншымі краінамі, у тым ліку СССР і ЗША. Вось гэта, я так разумею, руіны некаторых будынкаў. А яшчэ я заўважыў і ў Хірасіме, і тут Нагасакі, што нідзе не напісана, што гэта менавіта амерыканцы скінулі бомбу. Паўсюль написано просто ядерная там зброя, ядерны выбух і гэтак далей. Асноўны акцэнт робіцца на слова мір. Парк міра, фонтан міра, звон міра, там кветкі міра і гэтак далей. Дарэчы, я рабіў відэа, дзе задаваў нейкія пытанні японцам, у тым ліку пра Хірасіму і Нагасакі. І вось большасць з іх адказвала, што ім таксама не важна, хто гэта зрабіў, а галоўна, каб гэтага больш не было. Фонтан – абавязковы элемент такіх паркаў, але гэта нясе і сэнсавую нагрузку. Бо вельмі шмат жыхароў Нагасакі атрымалі прамянёвую хваробу праз пітную ваду. Парк упіраецца ў горад, не ведаю, можа гэта таксама нейкі сімвалізм. Там цішыня і смутак, а там мітусня і працяг жыцця. Ну, жыць трэба, што рабіць. Анька ўжо гісторыю больш-менш прыкладна ведае. Сказала, што ў 6 класе павінны паехаць у Хірасіму, каб зрабіць і перадаць жураўлёў. Гэта больш тэма хірасімская, але, як бачыце, і ў Нагасакі яна ёсць. Нагасакі быў запасным варыянтам. Спачатку планавалі скідаць бомбы над горадам Кокура, цяпер гэта раён горада Кітакюшю, але высокая воблачнасць не дазволіла разглядзець горад. Зрабіўшы 3 няўдалыя заходы, самалёт узяў курс на Нагасакі. Але і ён быў пакрыты воблакамі. Часу на паўторныя заходы ўжо не было. У апошні момант пілот пабачыў паміж воблакамі гарадскі стадыён і вырашыў скінуць бомбу на горад. Гэта макет таго самага таўстуна. Нягледзячы на тое, што яго магутнасць была больш, чым у малыша, колькасць ахвяр і разбурэнняў менш, чым у Хірасіме. Так як скідалі бомбу амаль усляпую, эпіцэнтр выбуха быў не над жылымі кварталамі, як планавалася, а над прамзонай. Па-другое, у Нагасакі было шмат бетонных будынкаў і дамоў.
тады як у Хірасіме драўляная. Галоўнай мэтай бамбардзіровак была, вядома, не капітуляцыя Японіі, а запалохванне СССР. Таму публікаваліся ў асноўным фота і відэа з Хірасімы, а не Нагасакі. Аднаногія вароты Торыі. Раней гэта быў уваход на тэрыторыю сінтаіцкага свяцілішча, а цяпер сімвал стойкасці. Знаходзіцца у жылым квартале, але недалёка ад цэнтру. Таму турыстаў тут хапае, но ось, бачыце, пакуль мы тут адзіныя. Вось гэта ніяк не падпісана. Не ведаю, ці гэта арыгінальны слуп адварот. Ну, я так разумею так, ну просто што ніяк нічога не падпісана. Вся гэта верхняя частка. Яшчэ аднім сімвалам, толькі ўжо не стойкасці, а наадварот, зруйнавання і аднаўлення, з'яўляецца сабор Уракамі. У час бамбардзіроўкі тут праходзіла служба, усе людзі ўнутры загінулі. Засталіся некалькі частых сцен, вось адна ў парку тут, адна ў музеі. У 1980-м быў пабудаваны новы сабор Уракамі, крыху ў іншым месцы і вонкава таксама крыху адрозніваецца. Цікавы факт, асабліва для тых, хто ў Менску жыве. У 2000 годзе каталіцкая царква Японіі падаравала Менску копію звона сабора Уракамі, які ацалеў пасля выбуху. Ён павінен нагадваць аб ахвярах атамных катастроф і папярэджваць аб жахах ваенных канфліктаў. Нагасакі самы хрысціянскі горад у Японіі. У канцы 16 стагоддзя тут было 200-300 тысяч хрысціян. Але да ўлады прыйшоў Тоётомі Хідэёсі і пачаў знішчаць іншаземную рэлігію. У 1597 годзе у Кіёта і Осацы былі арыштаваны 26 прапаведнікаў каталіцызму. 20 з іх былі японцамі. Іх збілі, адрэзалі часткі вушэй і прымусілі ісці пешу па снезе да Нагасакі, а гэта прыкладна 800 кіламетраў, каб запалохаць католікаў сярод насельніцтва. Потым місіянеру распялі на крыжах на гэтым узгорку Нішідзака, які ў народзе клічуць японскай Галгофай, і закалолі коп'ямі. У 19 стагоддзі іх кананізавалі і цяпер называюць 26 японскімі мучанікамі з Нагасакі. Кожны год 6 лютага азначаецца дзень памяці. Насельніцтва Нагасакі 400 тысяч чалавек. Ён знаходіцца на двух паўвостравах, таму тут ёсць некалькі вялікіх мастоў, але самы знакаміты, самы турыстычны, вось гэты маленькі каменны. Як вы думаеце, як ён называецца? Дарэчы, гэта самы стары каменны мост у Японіі. Ну, насамрэч, каменных у Японіі не так шмат. Еўрапейскі стыль, хаця ён быў пабудаваны ў 1634 годзе, калі еўрапейцаў амаль канчаткова ўжо выгналі з Японіі. Ну што, з назвай здагадаліся? Акулярны мост. Прыгожы канал аддае крыху Еўропы, калі б не жудасная сучасная японская архітэктура. Як вы думаеце, што гэта за будынак такі цікавы? Я спачатку падумаў, што гэта, можа, паліцэйскі ўчастак. Бо яны ў Японіі зусім маленькія. А гэта ў нас туалет звычайны. Такі мілы
Да рэчы, мастоў тут шмат. Не толькі акулярны. Мне вось гэта частка горада вельмі падабаецца. Зноў жа, калі б не японская архітэктура. Ну, лепш глядзець не сюды, а вот сюды. Калі набярэжную канала можна назваць імітацыяй Еўропы, то вось гэта сапраўдны еўрапейскі раён 19 стагоддзя. Такая самая гісторыя, як у Йокогаме і Кобе. Адкрылі порт для замежнікаў, і багатыя купцы і дыпламаты пачалі будаваць тут свае рэзідэнцыі. Ну а цяпер гэта турыстычны раён. Толькі ў адрозненне ад Кобе і Йокогамы гэты парк платны. Ну, у Нагасакі ўвогуле ўсё платнае. Парк называецца сад Гловера. Гловер – гэта прадпрымальнік з Шатландыі. Чым я тут толькі не гандляваў. Пачынаў з гарбаты, потым перайшоў на зброю, суднабудаванне, удзельнічаў у заснаванні кампаніі Mitsubishi. Ну а скончыў жыццё банкротам. Памер у Токіа, але пахаваны быў тут, у Нагасакі. Гэта дом таго самага Гловера. Цікавы факт для аматараў оперы. Гэты дом стаў прататыпам месца дзейнасці оперы Чіо-Чіо-сан. Таму другая назва дома – дом мадам Батэрфляй. Ну, дзеля такога агляду не варта і заплаціць. Мы яшчэ хацелі сёння вон на тую гару падняцца, на начны Нагасакі паглядзець зверху. Але я не ўпэўнены, што мы вам гэта пакажам, бо батарэі ўжо амаль няма. Цікава, што замежнікаў тут я пакуль не бачыў, адныя японцы. Ну, гэта лагічна. Чаму там еўрапейцам глядзець на еўрапейскі раён? А для японцаў гэта незвычайна і даволі цікава. Акрамя еўрапейцаў у Нагасакі часта тусілі і кітайцы. Хаця дзе яны толькі не тусілі. Гэта маўзалей Канфуцыя. Зразумела, што гэта не маўзалей Канфуцыя. Так называецца храм, уладальнікам якога з'яўляецца амбасада Кітая ў Токіо. Таму гэтая зямля лічыцца тэрыторыяй Кітая. Ну, хоць так за мяжою апынуліся. За храмам знаходзіцца музей гісторыі Кітая, дзе можна паглядзець на рэдкія экспанаты старажытнасці, прадстаўленыя музеем Кітая ў Пекіне. Працягваем тэму Кітая. Зноў жа, як і ў Йокогаме, і ў Кобе, тут у Нагасакі ёсць свой Чайнатаун. Мы з Анькай прыйшлі у першую чаргу, каб паглядзець на такія жоўтыя вячэрнія ліхтары. Але, па-першае, пакуль не цёмна, па-другое, я ўвогуле не бачу гэтых ліхтароў. Ну, таму пакуль мы пашукаем рэстараны, а пасля гэтага будзем шукаць ліхтары. Быццам з галівудскіх фільмаў пра кітайскую мафію. Ну, а тут неяк і не так атмасферна, ну, неяк так. І сувеніраў няма, і рэстаранаў тут 3-4. Стала цёмна, але яшчэ менш атмасферна. Бачыце, людзей яшчэ менш, амаль няма. А вось ежа была сапраўды кітайская, мне вельмі спадабалася. Ну, каб не рабіць з гэтага ўсё влог, я вам паказваць не стаў. Всё, едзем далей глядзець начны горад. А у нас уже наступны дзень, раніца, вон там мора, Анька снедае, потым крыху пашпацыруем па горадзе і паедзем на самалёт. Мы учора, дарэчы, на гару падняліся, на начны горад паглядзелі, батарэі хапіла, але мая камера зусім не любіць цемру, таму вы там нічога не зразумееце.
А краявіды там сапраўды прыгожыя. Ну добра. Горад нам вельмі спадабаўся. Мы паглядзелі толькі адзін дзень, месцаў тут яшчэ шмат. Таму гэта было сёння такое лёгкае знаёмства. Спадзяюся, яно вам спадабалася. Хачу падзякаваць усіх, хто падтрымлівае канал фінансава. Калі вы жадаеце падтрымаць, усе спасылкі на Patreon і PayPal унізе. Калі вам спадабалася гэтае відэо, ставьте вялікі палец вверх, пішыце каменты, подписывайтеся і біце ў звон. Ну, а пакуль.